Паглядзелі на мазгі, ныркі і печань У Амерыцы ж вельмі шмат людзей п'е ваду з-пад крана. у 2035 годзе, што будзе проста эпідэмія, што Параўнанні з Польшчай толькі ў Менску падаецца вось такое. Там цемнее і ўлетку і ўзімку заўсёды ў 7 вечара. Вітанкі, сябры! З вами ласкатухі, Воля і Яна і наша рубрыка лепш заплёткі. вітаначкі ўсім. Сёння мы ізноў для вас падрыхтавалі навіны. Так, у мяне навіна першае даследаванне зноў пашукала. Першае даследаванне пра мікраплястык. Узялі навукоўцы і паглядзелі на мазгі, ныркі і печань памер іх людзей, узялі аналізы вось гэтых, узялі гэтыя абразцы і паглядзелі, колькі там мікраплястыку. І яны зрабілі выснову, што ў людзей, якія там памёрлі ў 2024 годзе, нашмат больш плястыку у тканіне у параўнанні з тымі, хто памёр у 2016 годзе, і нашмат больш, чым у людзей, якія ўвогуле 90 памёрлі. А яшчэ яны ўзялі аналізы вось гэтыя абразцы мазгоў людзей з дэмэнцыяй. І у гэтых людзей з дэмэнцыяй проста там зашкальвала колькасць мікраплястыка. І яны зрабілі выснову, што яшчэ незразумела, якім чынам уплывае гэты мікраплястык, але дакладна ёсць вось гэтая тэндэнцыя, што калі мікраплястыка шмат, у людзей дэмэнцыя. Это не значыць, што мікраплястык выклікае дэмэнцыю, але ёсць нейкая залежнасць, якую яны будуць даследаваць далей. А яшчэ ёсць нейкая вось залежнасць па часу. Штосьці вось у апошнія годы здарылася, што людзі розных узростаў, розных гендераў, з розных лакацый ЗША, яны чамусьці вось мелі нашмат большую колькасць гэтага мікраплястыка у тканіне. А яшчэ там вось калі глядзець, параўноўваць ныркі, печань і мозг, нашмат больш было мікрапластыку ў мозгу. Таму атрымліваецца такая залежнасць. У апошнія гады чамусьці стала больш у тканіне мікраплястыку. У мазгах, у параўнанні з печанню і ныркамі, больш мікраплястыку. І у людзей, якія памёрлі, хварэлі на дэмэнцыю. Іх таксама максімальна там шмат мікраплястыка. Вось задумацца трэба пра тое, як все гэтыя пластыкі, якія нас асяроджваюць, уплываюць. Я пра сябе скажу, я не выкарыстоўваю кантэйнеры з плястыкай. Калі ў мікрахвалёўку ставлю свой шкляны кантэйнер, я заўсёды прыбіраю гэты мікраплястык. Я намагаюся мінімізаваць ежу, якая там збутыліраваная вада, нейкія пакункі вось ежы ў плястыку. Калі там можна ўзяць гародніну, я яе беру вось без пакета, проста вось у тканінную вось гэтую торбачку. Вада, это ўсім парада, ваду, калі магчыма, усталюйце фільтр. Выцісніце са свайго бюджэта вось грошы менавіта на фільтры. Не на машыну, не на тэлефон новы. Першая гэта вада ў доме, каб яна была як мінімум фільтраваная, як максімум адваротны осмас, таму што пасля адваротнага осмасу ніякі мікраплястык не пройдзе. Ну і таксама шмат, насамрэч, мікраплястыку вось гэтай сінтэтычнай. Прабач, я цябе пераб'ю. А што за адваротны осмас? Што гэта такое? Адваротны осмас – гэта такая тэхніка ачысткі вады. Это калі ваду прапускаюць праз мембрану паўпраніцальную, і праз гэтую мембрану, груба кажучы, не праходзіць нічога апроч вады. Вось настолькі дробныя гэта дзірачкі, што толькі вада. Як бы ты не круціў, там не тое, што мікраплястык, нават іоны там кальцыя не пройдуць. То бок ты атрымліваеш на выхадзе чысценькую ваду. Некаторыя кажуць, што гэта кепска, ой, ты мінералы не атрымліваеш. Атрымайце вы свае мінералы не з вады, а з ежы. А ваду лепей ўжо пачысціць, таму што мы шмат п'ем вады, асабліва зараз кажуць, там 2 літра вады. Ну, пейце ваду. Але калі ты так шмат вады п'еш з гэтым неачышчаную, і ты не ўпэўнены, колькі там фтарыдаў, колькі там гэтага мікраплястыка, дык можа ты толькі горш робіш свой гэтымі аб'ёмамі вады.
А вось як ты адносішся, калі проста звычайную піць, з-пад крана ваду? Лепей не піць? Катэгарычна не. Я не п'ю. Да? А я часта п'ю з-пад крана. Яно, ведаеш, як ва ўсіх гэтых нормах. Яна як бы чыста, ты не памрэш, але доўгатэрміновыя эфекты ад таго, што ты будзеш спажываць яе, яны недастаткова даследаваны. Таму што, ну, камон, хто будзе рабіць там вось вялікія такія даследаванні. Як бы калі няма такой катэгарычна высокай там канцэнтрацыі чагосьці, ну, ты не будзеш адчуваць, што яно неяк да цябе ўплывае. І там эпідэміолагі яны таксама не высветляць, што гэта неяк кепска ўплывае. Але вось калі падумаць так тэарэтычна, што окей, допустим, фтарыды. Мы ведаем, што фтарыды яны даволі у некаторых рэгіёнах у Амерыкі яны на канцэнтрацыі ўжо максімальныя, што ну даволі калі шмат піць, напрыклад, дзецям, то тады ты ўжо можаш ну, атрымаць негатыўныя там эфекты на зубах. Не катэгарычна кепска гэта, але я заўсёды сябе пытаю, не наколькі нешта кепскае, а наколькі нешта карыснае. Калі гэта не карысна, мне ўжо гэта дастаткова, каб не рабіць. Таму што так шмат рэчаў, якія ну вось трэба рабіць для карысці, што ўжо не хапае вось рэсурсу, каб рабіць нешта, што проста не шкодзіць. Разумееш? Таму вось вада, якая з крана, я дапускаю, што яна паводле рэгламентаў, яна не нашкодзіць, ты не памрэш ад яе, прынамсі яна ўжо не такая забруджана, што ты там выпіў і атруціўся тут жа. Канешне, не. Але вось гэты вось ёсць шмат чаго неўрэгуляванага на доўгатэрміновай перспектыве. І калі карысці няма асабліва ад гэтага, калі ты можаш атрымаць больш бяспечным спосабам тыя ж мінералы, ну навошта ваду спажываць гэту? Ну Ну, вось слухай, так. ну, у Амерыцы ж вельмі шмат людзей п'е ваду з-пад крана. Напрыклад, у ўсіх у амерыканцаў часта гэтыя water bottles, і яны проста набіраюць з-пад крана. У дзяцей у школе нават ёсць гэтыя refill, калі проста там падстаўляюць яны, і гэта ўсё наліваецца. Табе ў рэстарацыі прыносяць ваду з-пад крана з льдом. Ну, то бок яны прям усе п'юць і шмат яе, і не замарочваюцца. Ну, шмат, ну я бачу шмат чаго людзі не замарочваюцца з цягам часу. Вось там ужо палітыкі, рэгуляцыі прасоўваюць нешта новае. Мы вось нядаўна з табой размаўлялі там вось чырвоны падфарбавальнік. Вось мы яго там елі ў нейкіх салодкасцях, як норма гэта было. Але вось з гэтага года там гэты чырвоны фарбавальнік 3 яго забаранілі, і яшчэ ёсць год, каб яго снялі з прылаўкаў. То бок нормы мяняюцца, рэгуляцыі мяняюцца, мы нешта даведваемся, навука не стаіць на месцы. Калі таму я намагаюся вось адсочваць, што можна зрабіць, каб усё ж такі мінімізаваць рыск. Калі ты можаш мінімізуй. Это ну, галоўнае тут не паехаць гэтай дахам і ўжо каб не было панікі, о божах, нам не трэба выпіць вады ў рэстаране. Ну калі ўжо няма ў мяне сваёй бутэлькі металічнай, ну я ўжо вып'ю, таму што ну смагу трэба таксама уталяць. Нельга проста не піць, таму што, не дай Божа, там нейкі мікрапластык ёсць. Ну, заўсёды трэба думаць галавой за і супраць. Дома я не п'ю ваду, і я першай справай, калі пераехала ў новы дом, я усталёўваю фільтр вады і паветраачышчальнік, таму што гэта вось база. Сон, чым ты дыхаеш, што ты п'еш. Ну, калі гэта не зроблена, ўжо далей нейкія там есці таблеткі, вітаміны, гэта ўжо не так эфектыўна, як вось гэтыя базавыя рэчы, якія ты спажываеш дзень і ноч, адрэгуляваць. Сінтэтычная вось гэта адзежа, яна дае вось гэты мікрапластык, таму што ты проста ну, не заўважаеш, ты трэшся аб гэтую адзежу, і мікрапластык гэта вельмі маленькія часцінкі. Каб вы разумелі, вось гэты памер вось гэтага мікрапластыка, ён дзесьці ад 500 нанометраў да 5 мікраметраў. То бок гэта прыкладна як 5 таўшчынь вашага воласа. Гэта максімум. То бок ну такі практычна незаўважны. Нават 5 памераў валаса
ты не заўважыш асабліва А, вокамі. Калі я гэта таксама, менш, а як ён выглядае вот фізічна? Ён прям такі малюсенькія кавалачкі яны прям так. разглядзелі? Так, яны нават фоткі там у артыкуле зрабілі, яны такія, не зусім як круглыя, яны больш такія выцягнутыя, як, іголачкі маленькія. Але гэта, канешне, залежыць ад таго, ну, якая прырода гэтага мікраплястыка. Там яшчэ яны высветлілі, што, поліэтылен, быў самым распаўсюджаным вось гэтым мікрапластыкам, таму што ёсць жа там, розныя тыпы мікраплястыкаў. Далей будуць высвятляць, кажуць, што трэба даследаваць, прычыну, гэтага прычыну, чаму так шмат мікраплястыкаў вось у гэтых органах, пры гэтых хваробах і ў апошні час. І яшчэ хочуць, там даследаваць у наступных, даследаваннях, ці ёсць сапраўды, прычынна-следчая сувязь паміж мікраплястыкам і дэмэнцыяй. Таму што не заўсёды, яно можа быць прычынай, яно можа быць проста следствам. Ну, кшталту вось, калі там, спяе ну, каб зразумець, што такое прычынна-следчая сувязь, калі там пеўнік спявае, гэта не значыць, што праз гэтага пеўніка чалавек ідзе на працу. Але пеўнік спявае, таму што светла на вуліцы. Але нехта можа сказаць: "О, пеўнік спявае, я заўсёды іду на працу, значыць, гэта звязана". Это не факт, што звязанае, гэта можа быць проста вось, праз нешта іншае звязана. Напрыклад, праз тое, што пасвятлела, і ўжо як бы трэба актыўнічаць і вам, і пеўню. Ну, карацей, яны будуць высвятляць, ці сапраўды вось мікраплястык выклікае дэмэнцыю, ці гэта проста нейкая як, падобная, неяк звязаная, з'ява. Навіна нумар 1 скончана. Ну, вось тока мы расказвалі, што не ешце чырвонае мяса, бо будзе дэмэнцыя, а тут яшчэ нічога і плястыкавага нельзя, бо будзе дэмэнцыя. Я думаю, у сярэднестатыстычнага чалавека няма шансаў. Мы ўсе апынемся з дэмэнцыяй. Але ведаеце, сябры, што можа быць prevent dementia? Калі вы размаўляеце на шмат якіх мовах і думаеце. Ну, это ж даказаны факт, што гэта як бы ці не ведаеш ты Я не такога? ведаю, ну, я не ведаю, я не Да, ну гугліла. вось ці чулі вы такое? Бо я чула, што вось там білінгвы, у іх як бы меншы шанец захварэць дэмэнцыяй, таму што вось іх мозг як бы думае на шмат такіх мовах, і гэта трэніруе яго. Ну, карацей, да, цікавы, а, факт. Так, Правда дэмэнцыя, ці не? дарэчы, вось што я бачыла, з дадзеных, што дэмэнцыя таксама ў апошнія гады проста вось там skyrocket. У неба паляцеў графік вось менавіта гэтай хваробы, і што ўвогуле чакаецца ў 2035 годзе, што будзе проста эпідэмія, што будзе занадта шмат людзей з дэмэнцыяй, і што амерыканскія, дамы прастарэлых, так яны завуцца ці як, будзе недастаткова месцаў у іх для вось гэтых людзей з дэмэнцыяй. Это вось таксама вось статыстычна дадзеныя. Таму, напэўна, яны ўжо даследуюць, адкуль гэтыя дэмэнцыі, і нават мікрапластык падпаў пад Ну, раздачу. слухай, даследуюць, тут кажуць жа людзям: "Не пейце, там не курыце, это на сэрца дрэнна ўплывае", што людзі п'юць і кураць і ўсё астатняе. Таму я таксама, я, канешне, паслухала, але я думаю, што это не такі хуткі шлях, што я там адмоўлюся ад усяго пластыкавага, але дзякуючы табе, Яна, я буду намагацца маленькімі крокамі. Так, вельмі слушна, што пра маленькія крокі не трэба ўзяць і ад усяго мяса, вада. Гэты год можна прысвяціць памяншэнню колькасці мяса. І гэта ўжо будзе дастаткова. Жыццё наперадзе, і такімі маленькімі крокамі можна шмат чаго дасягнуць. Вось. Ой, так, ты ведаеш, вось ты мяне таксама натхніла заўважаць, я калі чытаю навіны, я адразу заўважаю штосьці навуковае, ці то, чаго я не звяртала раней увагу, там пра экалогію, штосьці. І вось, сябры, мая навіна, ну, яна як бы не новая, но было раней. Але я раней, ну, не чула на такога, як так сказаць, эфекта, што гэта настолькі дрэнна. Вось, ці чулі вы, сябры, пра такое забруджванне, як светлавое забруджванне? Мы вось там ведаем забруджванне там вады, забруджванне паветра, там яшчэ штосьці. Аказваецца, ёсць і светлавое забруджванне, якое зараз расце вельмі вялікімі тэмпамі. Што гэта значыць? Гэта значыць, што светлавое забруджванне – гэта асвятленне начнога неба штучнымі крыніцамі святла. І яно павялічваецца ва ўсім свеце. У сярэднім яркасць начнога неба ўзрастае на 10% штогод.
І самыя хуткія тэмпы змянення назіраюцца ў Паўночнай Амерыцы. У Паўночнай Амерыцы толькі 20% людзей могуць убачыць млечны шлях, і звычайна гэта ў сельскай мясцовасці, там, напрыклад, у якой-небудзь там уюце, дзе ніхто не жыве і няма гэтых гарадоў са штучным асвятленнем. Вось яшчэ такі прыклад прыводзіцца, што ў Нью-Йорку ў 1977 годзе серыя маланкавых удараў прывяла да адключэння электраэнергіі ва ўсім у Нью-Йорку. Там ні ліхтары не працавалі, ні неонавыя шыльды, там ні хмарачосаў святло, поўнасцю было цёмна. І людзі ўпершыню за дзесяцігоддзе ўбачылі млечны шлях. І пасля гэтага яны яго ніколі больш не бачылі, таму што святло заўсёды было, так масава не адключалася. І як бы і акрамя таго факта, што там вось мы не бачым прыгожае неба, каб гэта толькі было негатыўным адным паследствием. Насамрэч, вось што больш за ўсё мяне здзівіла, што пакутаюць вельмі моцна жывёлы ад гэтага. Штогод у ЗША да 1 мільярда птушак гінуць, сутыкаючыся з будынкамі, таму што з-за яркага святла гэта зводзіць іх з міграцыйных шляхоў уначы, і яны дэзарыентуюцца. Таксама штучнае асвятленне можа дэзарыентаваць насякомых і ўплываць на развіццё лістоты ў дрэў. І даследаванне 2017 года паказала, што светлавое забруджванне пагражае 30% пазваночных і больш чым 60% беспазваночных жывёлаў, якія вядуць начны лад жыцця. Яшчэ як прыклад, што марскія чарапахі, яны будуюць гнёзды на беразе, а потым арыентуюцца на адбітым святле нябесных цел на вадзе, каб знайсці шлях да акіяна. І штучнае асвятленне на ўзбярэжжах можа дэзарыентаваць іх, і яны там абязводжвацца могуць, і там драпежнікі іх паядзяць, гэтых чарапах. Але не толькі жывёлы пакутаюць, а таксама і людзі. Ёсць як бы зараз даследуецца гэта, і ёсць уже там нейкія доказы, што на здароўе ўплывае, што штучнае асвятленне звязваюць з атлусценнем, дэпрэсіяй, парушэннем сну, дыябетам і нават ракам. Вось, і таксама кажуць, што у чым плюс гэтага, як это сказаць, барацьбы з гэтай праблемай, што, напрыклад, каб там змяніць чысціню паветра, шмат што трэба зрабіць, каб паветра там стала чыстым, ці вада. Для таго, каб змяніць сітуацыю з штучным асвятленнем і з гэтым забруджваннем, дастаткова проста ці выключаць святло, ці мяняць на іншы тып святла. Вось эксперты сцвярджаюць, што усталяванне асвятлення лепшай якасці, ці размяшчэнне ліхтароў як мага ніжэй да зямлі, накіраванне святла так, каб яно не расыходзілася ўсе бакі. Таксама выкарыстанне асвятлення з доўгай даўжынёй хвалі. Карацей, гэта ўсё можа паўплываць на то, каб зменшыць гэта забруджванне, і нават зараз з'явіўся такі рух, які ўсё больш і больш пашыраецца, які называецца Dark Sky, калі па-беларуску цёмнае неба. Ён выступае за змяншэнне светлагого забруджвання, і яны там распрацоўваюць праграмы і прапаноўваюць многім месцам, і тое месца, якое зменіць сваё асвятленне, вось на тыя прапанаваныя, там іншыя ліхтары, ці зменшыць іх колькасць, ім прысуджаюць статус цёмнага неба, тым супольнасцям, месцам. Напрыклад, вось знакаміты ў Амерыцы Гранд Каньён, я атрымаў такі статус, тому што раней там ён быў, шмат было гэта штучнага святла, і не бачна было прыгожага неба, і яны як бы змянілі, і вось ім у 2024 годзе атрымалі гэты статус. Воля, а дзе гэта шукаць? Ёсць там нейкія рэсурсы, дзе глядзець, якія месцы ўзнагароджаны, і якія гарады найменш там запрошваюць? З таго, што я знайшла, у іх ёсць свой сайт, я яго дам спасылку ў каментарах, а яшчэ я зараз перарыў зробім, я знайду мапу, я хацела яе пашэрыць, і вось хацела паказаць, там ёсць мапа, як выглядае гэта светлавое забруджванне. Слухай, вельмі цікава. Я вось як аптымізатар да глыбіні мозгу, вось на гэта насамрэч мала звяртала ўвагі. Таму што, як ты кажаш, гэта ўжо настолькі натуральная частка, што так, прыйшла ноч, але ў нас ёсць святло, уключыў яго, і быццам бы нічога ў гэтым кепскага няма. Але вось бачыш, гэта ўплывае і на цыркадныя рытмы, уплывае гэта і жывёльныя, і нашыя.
Напэўна, Так, не ў карацей, зараз я вось паспрабую вам паказаць мапу. Тут, паказана, па ўсяму свету, дзе больш за ўсё светлавое забруджванне і дзе вялікія гарады, там яно больш. А дзе вось, напрыклад, там у Афрыцы, ці ў паўночнай нават давайце вось павялічым, нашу, ЗША. І тут вось дзе, усходняе ўзбярэжжа, дзе ўсе тыя вялікія гарады, дзе вось гэта ўсё вельмі забруджанае. А калі мы возьмем нейкія там месцы, дзе ніхто не жыве, вот Невада, там пустыня адна, ці там яшчэ дзесьці, там вось яно будзе менш. Але я такое нават чытала, што ў самым цёмным месцы на зямлі, гэта пустыня Атакама, і то яна ўжо стала ўжо не самым цёмным, таму што там свет ад горада, які блізка да яе, то ён уже як бы яна ўжо не самая цёмная на зямлі давай уплывае. Беларусь паглядзім. Давай, так. Дарэчы, вось у Еўропе, калі я глядзела, там, у Бельгіі сама нешта вось такое чырвонае, да. Што там такое ў Бельгіі, сябры? Чаму яны так святло не берагуць? І ў Мілане таксама вось тут так. Польшча. Ну, вы паглядзіце, Беларусь, дарэчы, па параўнанні з Польшчай, толькі ў Менску, падаецца, вось такое. Асабліва, ну, у параўнанні з заходняй Еўропай, нармалёва яшчэ. Ну так вось бачна, да, Гомель, там, дзе якія вялікія гарады, так яно яшчэ так, але ёсць яшчэ норм, як бы. А можа быць Ну, такое, што проста няма як бы дадзеных, як яны там мераюць, цікава, гэтае забруджванне? Трэба быць ну, пункту гэта вядомасці? мне падаецца, гэта лёгка і, напэўна, нават са спутніка якога-небудзь пабачыць. Гэта ж вось, яно ж бачна гэты свет ад гарадоў нават, ну, з космаса. Сама круто я гляджу ў Афрыцы тут. Да, і мне І цёмна, і пагражае цёмна. Цікава, што паглядзець. Кітай такі цёмны, таму што это ж таксама індустрыялізаваная, Ну, Кітай, краіна. паглядзіце, тут залежыць усходні Кітай, ён такі вельмі гэты, ну, Ну, ўсё роўна не так, як Еўропа нават. Праўда? ну да, 300 месцаў прысуджаны гэты статус цёмнага неба ў 22 краінах. А што менавіта, якія там проста прыклады прыводзіліся, паркі ў Юце штата, вось Гранд Каньён, ну, карацей, асабліва іншых я не ведаю. Таму можна залезці на сайт і паглядзець. Я паглядзела па мапе, мне ў маім месцы жыхарства не свеціць, а да гарадзей занадта свеціць. Не свеціць цёмнае неба, таму што занадта свеціць суседнія гарады. Слухай, а ты вось не заўважыла, у мяне такое было, я не ведаю, ці таму што мы пераехалі жыць у Арызону, і ў Арызоне там трошкі па-іншаму як бы ўвогуле ўспрымаецца, таму што там это, ну, як бы іншая шырата. Вось пасля Беларусі мы жылі доўгі час у Менску вечна шэрае неба. Вы ведалі, сябры, што ў Менску больш шэрых дзён і менш сонца, чым у Лондоне нават? Ну, ёсць пісалі артыкулы, там, не памятаю, дзе, можа, на яком, на былым Тутбай гэта было навіна. Вось. І мы, калі, памятаю, пераехалі ў Арызону, мне было такое іншае неба, я не магла на яго наглядзецца. Па-першае, яно падавалася, быццам яно вельмі ніжэй, чым вось у Менску. І яно заўсёды было, ну, у Арызоне ўвогуле гэта пустыня, там няма дажджоў, і яно заўсёды было вельмі яркім такім, вельмі нізка, але яшчэ там дзіўны факт, там цемнее і ўлетку, і ўзімку заўсёды ў 7 вечара. Калі там, напрыклад, у Беларусі ці нават у Мічыгане у нас до 10 вечара улетку можа быць светла, то ў Арызоне заўсёды ў 7 уже як бы цёмна, вось. Але і Мічыган, калі мы пераехалі, Мічыган прыблізна ну, як бы на шыраце, як Беларусь, там трошкі ніжэй ён. Але таксама іншае неба, вось не такое, як у Беларусі. Ты заўважала? Слухай, я насамрэч так рэдка гляджу на неба. Да свайго сораму я проста настолькі рэдка гляджу, што я, хаця і пераязджала часта, апошнія вось там 7 гадоў, і ў Арэгоне была, і ў Ілінойсе, і ў Вісконсіне, і ў Тэнесе, але я не глядзела на неба. Я вось толькі памятаю такі яркі ўспамін, што вось у нацыянальным парку у Гранд-Каньёне, мы там з намётамі заставаліся, і там проста як кіно, падымаеш галаву і ты глядзіш. Замест фільма ты глядзіш на зоркі. І ў мяне нават сваім вельмі кепскім зрокам, я без лінзаў упершыню паглядзела і думаю: «Вау!»
сябры, як заўсёды, пішыце свае пытанні ў каментарах, пішыце свае меркаванні, што вы думаеце пра мікраплястык у вашым мозку і ці напружвае вас светлавое забруджванне. Ставце падабайкі, падпісвайцеся канал. Пакуль. До побачення!